Маразы выявили недопрацоўкі ў шэрагу гаспадарак, дзе знізілася вытворчасць малака і мяса. Асаблівую увагу павышэнню якасці работы павінны надаць у Веткаўскім, Лельчыцкім, Светлагорскім і Хойніцкім раёнах. Перад аграрыямі стаіць задача павялічыць пагалоўе жывёлы і птушкі, а таксама павысіць прадуктыўнасць за кошт строгага захавання рацыёну кармлення і зніжэння тэхналагічных страт. В целом нам по итогам первого квартала доведено задание 104,5%. Видим, за счет чего мы должны сработать в течение февраля и марта месяца, чтобы выйти на доведенные прогнозные показатели. Не абышлі увагай падрыхтоўку тэхнікі да вясновых палявых работ. Часу да выхаду на палеткі застаецца няшмат. Наладка машын і агрэгатаў павінна ісці строга па графіку. Па выніках сустрэчы кіраўнікоў раёнаў даручана аператыўна ліквідаваць недапрацоўкі, забяспечыць поўную гатоўнасць мехдвароў да пачатку пасяўной кампаніі. Не менш як 95% да 1 сакавіка.